Усіх вітаю, Зміцер Лукашук у студыі, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. З намі на сувязі са сваім стабільным штотыднёвым аглядам палітычных падзеяў і публікацыях у сусветных СМІ Александр Фридман, наш палітычны аглядальнік і гісторык. Добрый день, спадар Александр. Добрый день, спадар Зміцер, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем, можа быть, хоть тут і нам і сёння рознымі інсайдамі подкинули тэм да абмеркавання, але давайте, можа, трошечку назад. Мяне ўсё ж таки цікавіць такая сітуацыя. Шмат мы чуем, ну, такія з'яўляюцца інфармацыі, якія даюць падставы думаць, што можа быць Лукашенко дае нейкія сігналы захаду, што вот ён гатовы пачаць нейкія там, можа быть, я не ведаю, перамовы, не перамовы, але можа быть сігналы да магчымага дыялогу. Гэта як і сустрэча Борыс з Пачобутам, на якую даваў дазвол асабіста Лукашенко, так і дазвол украінскаму консулу наведаць гомельскую жаночую калонію, дзе мы, як мы ведаем, як мінімум двое грамадзянак Украіны утрымліваюцца. Гэта і тое, што ён раптам перастаў называць Зеленскага гнідай, а тое стаў у яго ўжо ізноўку там сур'ёзным палітыкам і добрым чалавекам. І вось нібыта сведчыць страж гранічны польскі, што зменшыліся ізноў спробы перайсці нелегальна мяжу беларуска-польскую з беларускай тэрыторыі нелегаламі. Ці можна сапраўды лічыць, што гэта нейкія знакі? Ну, я б тут не перабольшваў. Мне тут падаецца, што калі на гэта ўсё паглядзець, канешне, можна гэта ў такі пэўны лагічны ланцужок скласці, і асабліва, калі жадаеш пабачыць нейкія пазітыўныя тэндэнцыі, ну, так і падаецца, што і пабачыш. Але я б ўсё ж такі тут не перабольшваў. Ну, заявы Лукашэнкі, ну, ян розныя робіць заявы. І тут паміж, калі мы разгледзім ўсё ж такі адносіны з Захадам альбо адносіны з Украінай, то там куды больш, мне падаецца, ўсё ж такі не публічнай камунікацыі замест публічнай. Бо тыя заявы, якія робіць Лукашенко, ну, і да іх, мне падаецца, ставяцца вельмі скептычна. Па прынцыпе, гэта ж Лукашенко. Сёння ён кажа адно, робіць ён іншае. Акрамя таго, асабліва ўсе гэтыя пра перамовы заявы, іх трэба разглядаць у агульным кантэксце. Ён іх рабіў на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі. Магчыма, ён казаў менавіта тое, што расійскі бок жадаў пачуць. Я не думаю, што там яму давалі нейкія загады, ты, Лукашенко, павінен сказаць гэта і гэта. Напэўна, так яно не працуе, але Лукашенко, ён выдатна адчувае, што трэба казаць, што расійскаму боку падабаецца, дзе трэба у нейкі бок сысці, дзе трэба нешта падкрэсліць яшчэ раз і гэтак далей. Што тычыцца вось астатняга таго, што вы узгадалі, ну, на украінскім напрамку, ну, сапраўды тут такія пэўныя крокі адбываюцца, але ізноў жа ён жа рабіў і з цягам апошніх 2 гадоў розныя крокі, кідаў нейкія месаджы і ў вайне з Украінай і яшчэ большым пагаршэнні стасункаў з Украінай ён не зацікаўлены. Ну, а тое, што дазволілі, ну, я б тут такім велізарным прарывам бы гэта не назваў. Сёння яны дазволяць, заўтра яны зноў будуць нешта забараняць. Стаўленне да Зеленскага, ну, тут у пэўным сэнсе тут і эмоцыі адыгрываюць сваю ролю, і разлік. Бо калі ён называў Зеленскага гнідай, яму трэба было паказаць сваё абурэнне, свае эмоцыі. Лукашенко, ён паказвае, ён імкнецца стварыць уражанне чалавеку, якому цяжка кантраляваць свае эмоцыі. Але ж мы ведаем, за апошнія 30 гадоў мы бачым, гэта неаднаразова. Калі Лукашенку патрэба кантраляваць сябе, ён сябе можа, уласна кажучы, кантраляваць. Но зараз ён не хоча ізноў жа ісці на нейкае дадатковае абвастрэнне з Украінай. Ну, навошта яму там Зеленскага абражаць? Калі кан'юнктура ў пэўным сэнсе зменіцца, альбо трэба будзе паказаць расійскаму боку, вось я таксама стаўлюся, як вы, да Зеленскага, ну, пачнуцца там і розныя абразы, і будзе ён таксама паўтараць, што кажа расійскі бок. Так што тут нічога прынцыповага з майго пункта гледжання не змянілася. Цяпер польская
гісторыя. Ну, па-першае, наколькі я разумею, мы не ведаем, калі адбылася гэтая сустрэча паміж спадарняй Борыс і спадаром Пачобутам. Так, Лукашенко гэта дазволіў. Ну і тут ёсць гэта пэўная логіка ў гэтым таксама ёсць. Гэта не нейкія гуманныя пачуцці, якія ў Лукашэнкі раптам прачнуліся. Ну, канешне, не. Пачобут для яго з'яўляецца праблемай. Тое, што мы чулі, ведалі і пра што казалі, у прэсе згадывалася, беларускі бок жадаў бы пазбавіцца ад Пачобута, выкінуць, так бы мовіць, Пачобута ў Польшчу, і каб ужо потым, калі патрэбна будзе паляпшаць адносіны з Польшчай, нейкія крокі рабіць на гэтым напрамку, каб гэта непрыемнае пытанне Пачобута не ўзнікала. Бо гэта для Польшчы палітвязень нумар 1, зразумела, і нейкія кантакты, паляпшэння стасункаў з Лукашэнкам без вызвалення Пачобута, ну, немагчыма. Гэта прынцыповае пытанне. Лукашенко, можа бы, яго бы і вызваліў, але ён не хоча страціць пры гэтым твар. Яму абавязкова патрэбна, каб там той жа Пачобут попрасіў Лукашенку сябе памілаваць і іншае. Ну, гэта ж вядомая лукашэнкаўская казуістыка. Але Пачобут гэта прынцыповы чалавек. Ён на гэтыя крокі не ідзе. Ён ламае лукашэнкаўскую гульню. Хутчэй за ўсё, спадарня Борыс дазволілі з ім сустрэцца, бо чакалі, што яна зможа нейкім чынам паўплываць на Пачобута, ён пагадзіцца гуляць па правілам беларускіх уладаў, ну і ўсё скончыцца там яго вызваленнем і дэпартацыяй у Польшчу. Іншых магчымасцяў я тут для лукашэнкаўскага бока не бачу. І можна будзе сказаць, ну вось глядзіце, ён там напісаў, мы яго зламалі, ён нам не патрэбны, хай палякі забіраюць свайго агента, так мовіць. Пачобут жа ўспрымаецца не як грамадзянін Беларусі, не беларускі журналіст. Ён успрымаецца беларускім дзяржаўным бокам менавіта як варшаўскі агент, як польскі агент. Цяпер, што тычыцца становішча на мяжы, ну яно вельмі хісткае. Тут усё развіваецца то адзін бок, то ў іншы, і там шмат фактараў, бо гэта ж таксама цэлым сужок. Гэтыя людзі, якіх потым перакідваюць праз мяжу, яны прыходзяць з Расіі. Яны прыбываюць з Расію з розных краінаў: Самалі, Эрытрэя, Сірыя, Афганістан і іншае. Весь гэты ланцужок, каб ён працаваў, тут трэба, каб розныя часткі сістэмы працавалі, а яны могуць прабуксоўваць. Могуць быць такія банальныя фактары, як надвор'е, альбо перагружанасць беларускіх памежнікаў і іншае. Так што я вось пра тую тэндэнцыю, якую мы зараз назіраем, што сітуацыя трошки палепшылася, я б гэта ізноў жа не перабольшваўся. На мінулым тыдні была зусім іншая тэндэнцыя. Акрамя таго, нас чакаюць наступныя месяцы вялікія падзеі ў Еўропе, алімпійскія гульні ў Парыжы, чэмпіянат Еўропы по футболу сярод мужчын у Германіі. Гэта тыя падзеі, якія сапсаваць міграцыйным крызісам, ну гэта было і ў інтарэсах, перш за ўсё ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Лукашенко тут жа не галоўны гулец. У яго роля хутчэй усё ж такі тут у гэтым міграцыйным крызісе дапаможная. Так што так, будзем глядзець за тэндэнцыяй, як ўсё будзе разгортвацца ў бліжэйшыя тыдні, калі дынаміка захаваецца, альбо будуць яшчэ нейкія вось такія, я назову, так бы сказаў, надзвычайныя крокі з боку беларускіх уладаў, ну тады можна будзе сказаць пра пэўныя спробы там заваяваць давер, прапанаваць перамовы і іншае. Пакуль я б ставіўся да гэтага хутчэй стрымана. Ну, бачыце, просто у нас быў днямі эфір з Паўлам Усавым, дзе мы таксама гэтую тэму Пачобута закранулі, і Усаў перакананы, што калі тым ці іншым чынам, але Пачобут апынецца на волі у Польшчы, то гэта будзе падставай для польскага кіраўніцтва распачаць паціху дыялог, перамовы і паляпшэнне адносінаў з рэжымам, таму што ну і 4 гады прайшло, і ад санкцыяў толку вялікага няма, і эканоміка ўсё ж таки страчвае ад гэтага гандалі, гэтак далей, і маўляў, што ім хопіць аднаго Пачобута, каб сказаць, што вот зараз мы можем гэты дыялог распачынаць. Як думаеце, сапраўды
польскі бок готовы будзе пачаць такія перамовы, ну пры умове што пачобут будзе на волі? Ну я б тут трошки ўсё ж таки інакш паглядзеў. Так, безумоўна, пачобут гэта палітвязень нумар 1, беларускі палітвязень нумар 1 для Польши, і гэта для Польши вельмі важная тэма. І калі, дарэчы, пачобут у міжнародным кантэксце узгадваецца, ён узгадваецца не як беларускі журналіст, а як польскі журналіст. Так што гэта польскае ўспрыманне, і тут у Польшы асаблівая зацікаўленасць. Гэта быў бы важны крок, пасля якога магчымы там нейкія размовы, што магчыма істотнае паляпшэнне становішча. Тут я гэта выключаю. Ну не тая знешнепалітычная кан'юнктура. Можа, Лукашенко бы і жадаў гэтага паляпшэння. Ён бы, можа, і зрабіў там нейкія крокі, але хто ж яму дазволіць? Усё у дадзены момант, калі Польшча фактычна разам з краінамі Балтыі лічыцца ворагам нумар 1 на захадзе, у Еўропе прынамсі, для России. Ну хто дазволіць Лукашенку у такой ситуации нейкія там крокі па збліжэнні, па паляпшэнні стасункаў і іншае. Толькі ён гэта пачне, адразу можа ўзнікнуць у России непрыемная думка: а што гэта Лукашенко там такое робіць? А ці ён такі насамрэч лаяльны? Любые паляпшэнні стасункаў, істотныя паляпшэнні стасункаў з Польшай, яны магчымы толькі калі на гэта пагадзіцца Москва. А я не ведаю, навошта гэта Москве сёння было б патрэбна. З другога боку, у Варшаве, ну там вырашаюць пытанні людзі, якія дакладна ведаюць, хто такі Лукашенко. У Радослава Сікорскага, міністра замежных спраў Польши, у яго ўжо ёсць вельмі знакаміты уласны вопыт адносінаў з Лукашенком у 2010 годзе, калі ён прыязджаў напрыканцы 2010 года перад прэзідэнцкімі выбарамі, прыязджаў разам з нямецкім калегам Гвіда Вестэрвеле. Яны спрабавалі Лукашенкам размаўляць, яны прапановы рабілі Лукашенку па збліжэнні з захадам, асабліва ад яго нічога і не патрабавалі. Ну правядзі ты выбары больш ці менш цывільна, больш чым менш без парушэнняў. Ну не затрымлівайце кандыдатаў, не разганяйце і гэтак далей, і гэтак далей. Ну вядомая ж гісторыя пра гэта, шмат ужо сказана і напісана, там гэта ўсё стаіць, усё прапісана ў тых жа мемуарах Радослава Сікорскага. Ну і што, які быў адказ? Што зрабіў Лукашенко? Ён усё зрабіў наадварот, а потым яшчэ і пайшоў шэраг асабістых абразаў і на адрас Сікорскага, і на адрас Вестэрвеле. Ну тыя тэксты, якія пісаў Сікорскі, ты інтэрв'ю, якія я бачыў, яны відавочныя. Сікорскі не забыўся пра гэтыя падзеі. Ён, канешне, палітык прагматычны, но я думаю, што ён дакладна разумее, што нічога немагчыма было вырашыць з Лукашенком 10 года, а Лукашенко 10 года быў куды больш самастойны, чым Лукашенко 2024 года. І нават Лукашенко 10 года ён быў таким, ну, больш, як бы гэта сказаць, цывілізаваным, назовем гэта так, калі ўвогуле гэты прыметнік тут можна ўжываць у гэтым кантэксце. А сёння 2024 год, калі рэжым Лукашэнкі фактычна дзейнічае на баку России, дапамагае России у вайне, у Беларусі 1500 палітвязняў, рэпрэсіі не спыняюцца. Ну які тут можа быць сур'ёзны дыялог, і якія можна, канешне, паразмаўляць, выніка не будзе. Дасягнуць нейкае паразуменне з Лукашенком, нейкі кампраміс з Лукашенком, ну я сябе такі кампраміс не ўяўляю. Дарэчы, сёння глядзеў чарговую нараду Лукашэнкі, і нарада была прысвечаная у тым ліку і падрыхтоўцы да так званага усебеларускага народнага сходу, да якога застаўся тыдзень. І там ай-яй-яй, а нам же ж трэба падумаць, а як тут горад упрыгожыць, каб яшчэ і грошай шмат на гэта не патраціць, а як там оргкамітэт, а ці там што там са старшынёй, а што там з камісіямі, і такое, што ой, тут такая ж вот жыцце просто вызначальная падзея прадбачыцца, а мы да яе не гатовы. Такое адчуванне, што вельмі хвалююцца. З чаго? Вот што прымушае іх хвалявацца? У чым значнасць гэтай падзеі? Ці гэта ўсё наіграна і насамрэч і ім там напліваць на гэты усебеларускі хурал?
Гэта выглядае як гісторыя про такое пятое кола, якое асабліва не патрэбна. Вось ужо не патрэбна, на дадзены момант не патрэбна. Можа спатрэбіцца калісьці, калі з астатнімі нешта дрэннае будзе, але на дадзены момант яно не патрэбнае. Уся гэтая гісторыя з усебеларускім народным сходам, яна ж Лукашэнкам планавалася, яны гэта ўсё выпрацоўвалі на той выпадак, калі прыйдзецца прыходзіць да нейкага транзіту. Ну і гэта магчымасць хай сябе і патэнцыйнага, але транзіту. Так гэта ўсё разглядалася, таму і гэтыя рэформы праводзіліся на перспектыву. Калі-небудзь прыйдзецца нешта рабіць, вось каб гэты быў інструмент, які павінен спрацаваць. Ну зараз мы прыйшлі до таго, што яны ўсё падрыхтавалі, у прынцыпе канстытуцыйна падрыхтавалі, усе законы у іх ёсць, а гэты усебеларускі народны сход, ну ён на дадзены момант абсалютна не патрэбны. Пра нейкі транзіт на дадзены момант гаворка не ідзе у прынцыпе. Выглядае так, што ў наступным годзе Лукашэнку прыйдзецца ісці. Я вось падкрэсліваю, менавіта прыйдзецца ісці на гэтыя прэзідэнцкія выбары. Я не выключаю, што ён можа і насамрэч стаміўся і можа бы жадаў бы адпачыць, кантралюючы галоўныя працэсы на пасадзе кіраўніка усебеларускага народнага сходу, але ў Расіі відавочна іншыя планы. Путін збіраецца быць ва ўладзе да апошняга. І ў яго сур'ёзныя планы па-ранейшаму ў адносінах да Ўкраіны і, магчыма, сур'ёзныя планы на абвастрэнне становішча на заходнім напрамку. І ў гэтай справе яму, безумоўна, патрэбны Лукашенко. Правераны Лукашенко. Лукашенко, які пасля 2020 года ўжо канчаткова даказвае сваю надзейнасць. І без Лукашэнкі Путін абысціся не зможа. Таму нават калі б Лукашенко і хацеў сысці, то хутчэй за ўсё Расія яму бы і не дазволіла гэта зрабіць. Але ўсё ж прынята. У Канстытуцыі ёсць гэты ВНС. Ну што, яго просто так кідаць? Ну ўжо не кінеш. Трэба нейкім чынам гэта ўсё правесці. Ну а калі ўжо праводзім, ну давайте зробім з гэтага сур'ёзную кампанію. Але паколькі нам гэта па вялікаму рахунку і не патрэбна, ну не патрэбен ён на сённяшні дзень. Ну якія такі ўжо ёсць радыкальныя, важныя пытанні, якія трэба абмеркаваць вось так публічна, прапагандысцкі. Ну што яны там будуць абмяркоўваць стасункі з Расіяй далейшыя, альбо ролю ў Беларусі ў расійскай вайне супраць Украіны? Ну безумоўна не будуць. А гэта і ёсць галоўнае пытанне. Іншых важных пытанняў на дадзены момант прынцыповых для Беларусі і няма. Ну паколькі ўсё, як я ўжо казаў, ёсць, ну правядзем. І тое, што вось Лукашенко зараз паказвае, а мы ж не выдаткавалі там нейкія грошы на сур'ёзную прапагандысцкую кампанію. А нам гэта зрабіць. Ну гэта паказвае, што яны там фактычна забыліся, што ўсё ж такі яны першапачаткова гэта планавалі як вялікую прапагандысцкую кампанію. Зараз такой патрэбы ў такой кампаніі няма. Ну трэба правесці нейкім чынам. Ну а чаго марнаваць-то грошы? Чаго марнаваць грошы на гэтую ўсю гісторыю? Таму і будзе гэта ўсё, як мне падаецца, у фінансавым сэнсе досыць сціпла. Ну калі будуць праходзіць паседжанні, канешне, яны будуць рабіць з гэтага вялікую прапагандысцкую тэму, але насамрэч, як мне падаецца, гэта будзе вялікі прапагандысцкі пшык. Ну так, безумоўна. Ну але пра грошы, колькі іх там будзе? 1600 кандыдатаў, этих дэлегатаў гэта хурала збярэцца, а усіх ужо далі заданне, усіх пакарміць, усіх засяліць, усіх давесці, усім яшчэ падарачкі даць і матэрыяламі забяспечыць, каб можна было нармальна ім там працаваць падчас гэтага сходу. Але тут пра іншае. У нас быў старшы аналітык медыа IQ Паўлюк Быкоўскі, і ён кажа, што прапаганда стварае з усебеларускага гэтага народнага сходу такі вобраз калектыўнага Лукашэнкі. А калі ствараецца вобраз калектыўнага Лукашэнкі, то такім чынам, ну як это кажуць, нож у спіну самотнага Лукашэнкі, адзінокага уганяе прапаганда. Таму што, ну калі ёсць Лукашенко, тут нешта лішняе. Ёсць калектыўны Лукашенко, значыцца гэты адзінокі Лукашенко не патрэбны. А калі ёсць адзінокі, то на што нам гэты калектыўны? Ну, я б тут сказаў, што гэты калектыўны Лукашенко, ён
такого кшталту, ну, страхоўка на нейкі выпадак, ну, каб было. Ну, хто ж яго ведае? Мы ж не ведаем, у якім Лукашенко фізічным стане. Гэта ж інфармацыя засакрэчаная. Ну так, тое, што, дарэчы, тая ж дзяржаўная прапаганда так актыўна падкрэслівае, што ў яго ўсё добра, што там ён у хакей гуляе і іншае, і так гэта падрабязна, гэта ўсё опісваецца. Ну, узнікаюць пытанні, калі насамрэч усё так добра, ну навошта вы так шмат гэтай тэме увагі надаеце. Так што гэты калектыўны Лукашенко, ён патрэбен гэтай номенклатуры, калі нешта здарыцца вось з таким рэальным самотным Лукашенком, як вы назвалі. Зараз будзе такі сімбіёз, як мне падаецца. Вось калектыўны Лукашенко, ён створаны, а на чале гэтага калектыўнага Лукашэнкі будзе рэальны вось той Лукашенко. А што будзе далей, шмат у чым залежыць ад розных фактараў, і ад знешнепалітычных у вайне, і ад эканамічнай сітуацыі, безумоўна, ад стана здароўя Лукашэнкі. І тут можна з гэтымі фактарамі працягваць. Лукашэнкі, у яго атрымліваецца вось такі цікавы эксперымент, якога, дарэчы, не было ні ў Ельцына, ні ў Назарбаева, ні ў іншых, якія спрабавалі розныя мадэлі транзіта, у якіх асабліва не атрымалася. Лукашенко стварыў мадэль транзіта, і ён можа паглядзець, не займаючыся напрамую гэтым транзітам, можа паглядзець, як гэта працуе. Вось ёсць зараз гэты усебеларускі народны сход. Вось тут адбудуцца нейкія там паседжанні, і Лукашенко просто можа паглядзець, вот яму гэта ўвогуле падабаецца ці не падабаецца. Калі ён будзе задаволены, ну, яго пакінуць на ўсялякі выпадак, на будучыню. Можа, калісьці гэты транзіт Лукашенко сапраўды і спатрэбіцца. Калі яму гэта ўсё ж такі з якой-небудзь прычыны не спадабаецца, альбо ён вырашыць, што гэта, ну, вельмі грухвасткі інструмент і іншае, тут можна себе розныя рэчы уявіць, то можна будзе ўсё ж таки паступова ад гэтага усебеларускага народнага сходу не проста як такога рэпрэзентатыўнага, але як вось важнага чынніка ўлады паступова пазбавіцца. Лукашенко будзе назіраць. Так што вось у гэтым, напэўна, для яго і найвялікшы сэнс таго, што зараз будзе з гэтым усебеларускім народным сходам адбывацца. Я зраблю такую невялічкую рэкламную паузу і прарэкламую тэлеграм-канал спадара Александра Фрыдмана. Раю ўсім подписываться на яго тэлеграм-канал і адсочваць усю тую інфармацыю, аналітыку і ввогуле как бы артыкулы з сусветных СМІ, якія ён у сябе дае, тому что гэта будзе хутчэй, чым вось нечастыя раз на тыдзень усяго прыходы спадара Александра на Еўрарада. Але калі вам гэта бяспечна. Ну і безумоўна, подписывайтесь на YouTube канал Еврорада, расширывайте, каб наши гутарки со спадаром Александром як мага больше людей послухала, поглядела. Ну и натискайте на звоночек, каб не пропустить наши наступные сустрэчы. Пишите комментары, но задавайте пытанні. Калі уже закранули тему грошей, я б хотел бы прыгадать ситуацию, калі украінскі наш калега, блогер Балаганаў абвесціў збор на набыццё 100 дронаў для палка Каліноўскага. За дзень была сабраная сума з неабходных 45 тысяч долларов, сабралі больш за 47 тысяч долларов за один дзень. Я яшчэ раз заўважу, ніхто гэтага не чакаў, не мы, от хто далучыўся да гэтай ініцыятывы Балаганова, не ён сам, не тыя, хто данаціў. Тым не менш, вот як это не дзіўна, такое супадзенне праз 2 дні пасля гэтага нам у знак падзякі перадалі ад палка Каліноўскага вось гэтую кнігу «Шлях палка», якую, дарэчы, таксама можна набыць, і ўсе сабраныя грошы пойдуць на набыццё квадрацыклаў для байцоў палка Каліноўскага. А я б зараз хацеў, калі мы ўжо так
удала з вами сабралі на дроны, попросіць падтрымаць яшчэ один збор таксама для беларускіх добраахвотнікаў, але гэтым разам для групы медычнай эвакуацыі. Гэта беларусы медыкі, якія працуюць на донецкім накірунку. Вось, калі ласка, зайсці на Байсол можна і заданаціць, падтрымаць наших хлопцаў добраахвотнікаў, службу медычнай эвакуацыі. Ім неабходныя грошы для того, каб набыць насілкі і адрамантаваць іх аўто. Калі ласка, калі у вас ёсць такая магчымасць, далучайцеся, але яшчэ раз бяспеку прытрымлівайцеся, каб все ж таки не пацярпець з-за гэтага. І калі ўжо пра Украіну загаварылі, спадар Александр, ізноўку узнялася вельмі актыўна тэма на фоне сітуацыі в Ізраілі спачатку, потым пасля чарговага атакі, ракетнай атакі на Чарнігаў, пытанне вайсковай дапамогі. У ЗША Джонсон, который не вясёлы брытанскі былы прэм'ер, а цяперашні спікер Кангрэса, заявіў, што трэба як мага хутчэй летальную зброю перадаць Украіне. Ідуць размовы пра тут еўрапейскія краіны, кажуць некаторыя, што у кагосьці там стаяць тыя ж самыя хаймарсы там ці іншыя сістэмы супрацьпаветранай абароны, але вы не перадаеце, там не хочаце, ці баіцеся, ці яшчэ што, давайте мы купім і перададзім. Ці азначае гэта, што зрушыцца зараз тэма дапамогі вайсковай з мёртвай кропкі? Ну, я спадзяюся, што зрушыцца сапраўды, бо сітуацыя в Украіне пагаршаецца і відавочна пагаршаецца, і той же амерыканскі бок гэта бачыць, і тыя ж рэспубліканцы, яны не жадаюць браць на сябе, значная частка рэспубліканскай партыі не жадае браць за сябе адказнасць за тое пагаршэнне сітуацыі, бо зараз ужо адкрыта пра гэта кажуць, і не толькі еўрапейскія палітыкі, не толькі украінскі прэзідэнт, але і амерыканская прэса адкрыта кажа, што тыя пагаршэнне сітуацыі для Украіны і тыя ахвяры, якія нясе Украіна, яны звязаны ў тым ліку і з тым, што няма амерыканскай дапамогі. Таму пэўныя зрухі яны адбываюцца, но застаецца спадзявацца, что галасаванне адбудзецца, будзе паспяховай, Байден падпіша ўсё, што належна, і нарэшце рэшце дапамога, канешне, пачне прыходзіць. Тое, што там яна вызначана ў якасці пазыкі, гэта, канешне, далёка не найлепшы варыянт для Украіны, скажем так, але я скажу так, у сённяшніх умовах ужо выбіраць асабліва не прыходзіцца. Галоўнае, каб гэтая дапамога ішла. І ў сэнсе пазыкі, у гэтым ёсць таксама пэўны сэнс з другога боку. Калі ўсё ж таки ты камусьці пазычаеш грошы, ты зацікаўлены ў тым, каб цябе гэтыя грошы вярнулі. Прынамсі, ты не пазычаеш грошы з упэўненасцю, што ты гэтыя грошы ніколі не атрымаеш. Калі грошы пазычаюць, значыць, з амерыканскага боку, значыцца, ёсць усё ж таки спадзяванне і з боку тых, хто прапаноўвае гэты праект, што ў выніку ўсё атрымаецца нармальна, і Украіна будзе ў стане гэты грошы вярнуць, то бок не прайграе ў гэтай вайне, назовем гэта так. Што тычыцца еўрапейскага боку, так, гэта тое, што вы працытавалі, гэта выказванне сённяшняга яшчэ па-ранейшым прэм'ер-міністра Нідерландаў Марка Рютэ, які заклікаў еўрапейскія краіны, у якіх гэтых патрыётаў хапае, каб яны іх перадалі Украіне, калі сапраўды не жадаюць перадаваць самі, то тыя ж Нідерланды і іншыя заможныя краіны еўразвяза, там Германія, Францыя, магчыма далучыцца і Великабрытанія, не краіна еўразвяза, але краіна НАТО можа далучыцца, і што гэтая зброя будзе набыта, і яна будзе перададзена Украіне. Гэта, безумоўна, важная справа, і тут Рютэ ён не адзіны, ужо яшчэ учора з'явіўся ліст, які напісаў міністр абароны Германіі Пісторыус разам з сваёй калегай, міністрам замежных спраў Бербак. Яны яго даслалі і па
партнёрам еўрапейскім і на Блізкі ўсход. Таксама яны заклікаюць як мага хутчэй перадаць установкі ППА розныя ў краіне. Так што гэта ідзе ўсё ў адным рэчышчы. Но ў выпадку Рюта я б усё ж таки один момант падкрэсліў, у яго тут ёсць і асабістыя мэты, калі ён гэта кажа. Яго кар'ера ў Нідерландах скончана. Ён пакуль застаецца на чале ўрада, паколькі не атрымліваецца, ну там паступова ўсё прасоўваецца, рана ці позна гэты ўрад, ён будзе, новы ўрад будзе сфармаваны, і Рюте сваю пасаду пакіне. Але ён не жадае скончыць сваю кар'еру. Тут гэта на дадзены момант галоўны кандыдат на пасаду наступнага генеральнага сакратара НАТО. І там, дарэчы, ёсць такая традыцыя, што прадстаўнікі краінаў Бенелюкса, бельгійцы і галандцы займаюць гэтую пасаду. Рюте, калі ён зойме гэтую пасаду, ён не будзе першым прадстаўніком сваёй краіны. І вось ягоныя заявы ў гэтым сэнсе, гэта паказвае, што ён ужо спрабуе сябе паступова ў ролі генеральнага сакратара альянса. І шансы ў яго насамрэч добрыя. Я думаю, што ён у выніку і будзе абраны. Хацеў бы яшчэ тэму закрануць. Пыталіся ў нас Паўночная Карэя, візіт беларускай дэлегацыі на чале з намеснікам міністра замежных спраў. Што гэта? Што яны там шукаюць у Паўночнай Карэі? Ну, я пачаў з таго, што яны едуць туды, куды іх запрашаюць, у іх жа магчымасцяў асабліва няма, калі ёсць вось такая магчымасць, запрасілі і жадаюць там з імі мець нейкія сувязі, то яны і едуць. Но ізноў жа, тут жа не візіт на такім вялікім узроўні, гэта же намеснік міністра замежных спраў. Калі мы паглядзім на тую ж Расію, яна ж зусім іншыя кадры туды пасылае, і вядуць яны перамовы на ўзроўні міністра абароны. Яны вядуць перамовы на ўзроўні міністраў замежных спраў і іншае. У беларускім выпадку все выглядае куды больш сціпла. Гэта такая спроба, як мне падаецца, наладзіць сувязі, альбо магчымасць падрыхтаваць нешта больш вялікае, ну візіт таго ж міністра Алейніка, альбо візіт Лукашэнкі у Паўночную Карэю. Я думаю, што Кім якраз у Беларусь-то не паедзе, ён не аматар такіх вандровак, асабліва ў еўрапейскім накірунку, так што у Беларусі яго чакаць не трэба, а вось Лукашенко можа, конечно, накіравацца калісьці ў Паўночную Карэю. Чаму ж не? Для чаго гэта робіцца? Ну, па-першае, там могуць быць розныя абсалютна інтарэсы. І тая вось гіпотэза, якая выказваецца, я бачыў у беларускім інтэрнэце пра тое, што гаворка можа ісці пра працоўную сілу з Паўночнай Карэі. Гэта таксама вядомы бізнес гэтай краіны. Яны дасылаюць сваіх рабочых, сваю працоўную сілу, асабліва ў Расію і ў Кітай, і імкнуцца на гэтым нешта зарабіць. Так што і гэта магчыма, канешне. Ну, тут і магчымы розныя гісторыі, звязаныя з вайной в Украіне. Мы ж ведаем, што Паўночная Карэя пастаўляе зброю, досыць актыўна пастаўляе зброю Расіі. Магчымы нейкія каналы і праз Беларусь. Так што гэта такія непразрыстыя, і я б хацеў бы сказаць, напэўна, хутчэй вельмі праблематычныя справы, якія там робяцца. Гэта не та краіна, з якой можна адкрыта, прыгожа, без розных шэрых і не толькі шэрых схемаў працаваць. Давайте вернемся яшчэ да Ізраіля. Я так до конца і не зразумеў ўсё ж таки, ці будзе і ў якім выглядзе будзе адказ Ізраіля на гэты напад з боку Ірана ракетны, і як это можа паўплываць, як это не дзіўна, на наш рэгіён, на сітуацыю у нас. На дадзены момант Ізраіль ужо афіцыйна заявіў, што адказ будзе. Пытанне ў тым, калі будзе гэты адказ. Тое, што мы зараз назіраем з іранскага боку, і па публікацыях прэсы пра тое, што яны там перагруповваюцца, узмацняюць ахову, тое, што ў іх ідзе эвакуацыя нават уласных сілаў з Сірыі. І гэтыя гучныя заявы пра тое, што яны ведаюць, дзе знаходзяцца ўсе ізраільскія атамныя установкі,
падрыхтоўкі, што калі трэба яны зробяць, яны нанясуць удар і што яны здатны на больш моцныя крокі і іншае. Гэта паказвае пра тое, што яны гэтага удара чакаюць. І ён будзе, ну гэта я ўжо мы ўжо пра гэта размаўлялі. Гэта логіка Блізкага ўсходу. Ты, калі цябе ударылі, ты павінен адказаць. Калі ты не адказваеш, ты дэманструеш слабасць. Ізраіль зараз не адказвае напрамую, бо удар Ірана ён быў сапраўды слабы. Іран гэта параза Ірана. Яны сваіх мэтаў не дасягнулі. Тое, што яны сёння кажуць, што яны білі тымі рэчамі, якія асабліва не каштуюць, што Ізраіль выдаткаваў вельмі шмат грошаў, каб атраціць гэты удар, што насамрэч яны здатныя на куды большае, і што гэта толькі быў такі сігнал: глядзіце, калі што мы з вами зробім гэта і гэта і гэта. Но гэта ўсё несур'ёзна. Калі паглядзець на іранскую прапаганду і то, да чаго яны рыхтаваліся, якія фэйкавыя відэа яны запускалі ў ноч гэтай атакі, яны жадалі патрапіць сур'ёзна. Яны жадалі, каб Ізраіль атрымаў такі моцны удар. Адначасова моцны, але каб не выклікаць звыш рэакцыю з боку Ізраіля. А тое, што рэакцыі не было адразу пасля удару альбо падчас гэтага удару, ну гэта паказвае, што сур'ёзным чынам яны Ізраіль не патрапілі, што гэта в прынцыпе гэтая абарона сумесна ізраільская, амерыканская і іншых партнёраў, гэта хутчэй быў поспех менавіта ізраільскага боку. Але ізноў жа удар быў з боку Ірана, значыць будзе і адказ. Но ён будзе не адразу, ён будзе праз пэўны час, і напэўна у Ізраілі таксама абмяркоўваюць, дзе ён будзе. Ён будзе на тэрыторыі Сірыі, што там можа нейкія іранскія інтарэсы патрапіць, альбо на тэрыторыі Лівана, альбо адкажуць напрамую Ірану. Ну зараз ёсць вось такі, як бы мовіць, саблазн ударыць сур'ёзна, паколькі Іран дэманструе сваю слабасць. Але тут жа важна з гэтай пухай, якую Іран можа атрымаць ад Ізраіля, не перабаршыць, так бы мовіць. Бо калі удар будзе вельмі моцны, ну Іран вымушаны будзе таксама адказваць. І тут вельмі хутка можна скаціцца да вельмі сур'ёзнага ўзроўня эскалацыі, і гэтага ўзроўня не жадае ні іранскі бок, не ізраільскі бок. Адначасова, і гэта таксама ізраільскі прыярытэт, гэта скончыць гісторыю з Хамасам, правесці вайсковую аперацыю ў Рафехе. Гэта сур'ёзная праблема, бо гэта будзе цяжкая вайсковая аперацыя, і гэта будзе аперацыя з вялікімі стратамі, як у ізраільскай арміі, так і сярод грамадзянскага насельніцтва сектару Газа. І гэта значыць, што для Ізраіля будуць вельмі сур'ёзныя непрыемнасці ў прапагандысцкім сэнсе, і будзе вельмі моцны ціск. Так што вось гэта праблема, гэта выклік, перад якім сёння стаіць Ізраіль. Што тычыцца Еўропы, ну тут сітуацыя Еўропы і Украіны, сітуацыя відавочная. Ёсць краіна, якая зацікаўлена ў тым, каб на Блізкім Усходзе пачалася вялікая вайна. Гэта Расійская Федэрацыя. Ролю, якую Расійская Федэрацыя адыграла ў гэтым іранскім ударе, яна пакуль застаецца адкрытай, пакуль мы мала што пра гэта ведаем. Дыпламатычная падтрымка з расійскага боку відавочная. Расія фактычна падтрымала гэты іранскі удар. Расійская прапаганда спадзявалася, што ў іранцаў усё атрымаецца, і гэта, дарэчы, шмат з таго, што зараз выкарыстоўваюць іранская прапаганда, гэта расійскія наратывы. Напрыклад, гісторыя пра тое, што ў іранцаў былі танныя ракеты, а іх збівалі ізраільцяне і столькі выдаткавалі на гэта грошаў, і таму гэта параза Ізраіля і перамога Ірана, гэта расійскі наратыў. Гэта з'явілася ў іранцаў вось учора, сёння. Да гэтага гэта выкарыстоўвалася толькі ў расійскай прапагандзе. Магчыма, Расія падказвала, магчыма, Расія прапаноўвала Ірану, што трэба зрабіць, як мага
мацней зрабіць супраць Ізраіля і гэтак далей. Ну а зараз безумоўна Расія была б зацікаўлена ў тым, каб там пачалася вялікая вайна, бо тады Злучаныя Штаты і Еўропа яны будуць займацца пераважна блізкім усходам, і тады фокус ад Украіны сыдзе і Расіі будзе лягчэй прасоўвацца ва ўкраіне і з куды большымі цяжкасцямі, ужо зараз гэта цяжка з ваеннай дапамогай Украіне, а калі там будзе паўнавартасная вайна на блізкім усходзе, то яшчэ больш цяжка будзе для Украіны атрымліваць дапамогу. Ну пакуль выглядае на дадзены момант, што ў Расіі асабліва нічога не атрымалася. Іран пацярпеў паразу на дадзены момант, а вось гэты крок з боку Ірана ён падштурхнуў, наадварот такі падштурхнуў тых жа амерыканцаў у рэшце рэшт заняцца і ваеннай дапамогай і Ізраілю і Украіне. Так што вынікам можа быць амерыканская ваенная дапамога для Украіны. Ну і канешне гэта была б выдатны вынік ва ўсёй гэтай гісторыі, але пачакаем, паглядзім, у наступныя дні будзе зразумела. У нас больш за 1500 гледачоў. Я хочу нагадаць яшчэ раз усім, калі ёсць у вас такая магчымасць, вось у нас ёсць спасылачка у каментатарскай, падтрымайце збор для беларускіх добраахвотнікаў групы медычнай эвакуацыі, якая працуе на данецкім накірунку. Трэба ім сабраць грошы на набыццё насілак і на рамонт іх аўтамашыны эвакуацыйнай. Калі ласка, калі ёсць магчымасць, падтрымайце. Ну яшчэ раз нагадываю про подписку на телеграм-канал спадара Александра Фридмана и YouTube канал Еврорады. На завершение, спадар Александр, все ж таки на фоне вось гэтай ну скажем так ситуации пачатка такого супрацьстаяння чарговага Израиля и Ирана неяк сцішыліся, я так разумею, развагі про тое, что у хуткім часе Путин нападзе на краіны Балтыі, там на Літву з Беларусі, там альбо на Польшчы, ці не, вот як гэтыя тэзы яны пэўны час таму вельмі актыўна педалироваліся і палітыкамі заходнімі і СМІ зараз сціхлі. Калі конфликт у Израиля іранскі не будзе, не перарасце ў вайну, ці можа так стацца, что гэтая тэма нападу на краіны Евросоюза, России и Лукашэнкі, яна ізноўку вернется, і ввогуле як вы ацэньваеце гэтую ўсё? Я б не сказал, что гэтая тэма знікла, но адрозненне ў тым, что зараз не публікуюцца там розныя канкрэтныя планы, але тыя планы, якія публікаваліся, іх жа бралі са справаздачаў розных военных выведак еўрапейскіх краінаў. Гэта былі справаздачы, вынікі за минулый год і прагнозы на наступны год. І канешне, такія справаздачы яны публікуюцца на пачатку года, а зараз такіх справаздачаў просто няма, нічога прынцыпова новага няма, таму і нейкія планы яны не публікуюцца. Калі ж мы паглядзім усё ж таки на заявы еўрапейскіх палітыкаў, сур'ёзных палітыкаў розных краінаў, Францыі, Германії, Великабрытаніі, нават Італіі і гэтак далей, што яны кажуць? Яны кажуць, што Украіне неабходна дапамагаць, бо калі мы не дапаможам Украіне і Путін дасягне сваіх мэтаў ва Украіне, ён пойдзе далей. Ён пойдзе далей, ён не спыніцца. Вось гэтае ўяўленне, што Путін ужо не спыніцца, што з ім дамовіцца ў прынцыпе, ну, можа і хацелася б, але не атрымаецца, таму што ён вырашыў для сябе, што ён ідзе далей, гэтае ўяўленне, як мне падаецца, яно зараз у заходнім грамадстве паступова умацоўваецца, сярод палітыкума умацоўваецца. І вось тыя спадзяванні, што нейкім чынам, ну ўсё ж таки, ну можа там з кітайскай дапамогай, можа з дапамогай Індыі, да, з дапамогай краінаў БРИКС, якія могуць паўплываць на Расію, што вось недзе можна прасунуцца да нейкага кампрамісу, ну гэтага ўяўлення яно паступова сыходзіць. Ну, вось мы ж назіралі на гэтым тыдні менавіта гэтую спробу з боку Олафа Шольца. Ну будзе яшчэ адна спроба з боку Эммануэля Макрона, калі Сі Цзіньпін прыедзе ў Парыж, і ў іх нам будуць ісці перамовы. Но зараз быў Шольц у Пекіне, яны размаўлялі, былі вялікія спадзяванні, і Шольц, ён жа фактычна казаў Сі Цзіньпіну адкрытым тэкстам: вось,
Россия знаходзіцца ў зоне вашага ўплыву, вас там чуюць, вы можете паўплываць на сітуацыю. Мы разумеем, што вайна таксама не ў вашых інтарэсах. Вось пакажыце, што вы сапраўды гарант міру, што вы можете з гэтай Россией нешта зрабіць. Вось у нас не атрымліваецца, нас яны не чуюць, а можа яны вас пачуюць. Ну, я думаю, што Сі Цзіньпіну гэта было вельмі прыемна чуць. Ну, а якія былі адказы? Адказ ад Сі Цзіньпіна быў, ну, мы-то за мир, мы ж не супраць мира, мы толькі за мир, але трэба размаўляць з Россией, бо мы і размаўляйце з Россией, мы-то на Россию фактычна паўплываць не можем. Ну, не казаў, конечно, што ён паўплываць на Россию не можа, но фактычна выглядала гэта менавіта так, не можа, не жадае, гэта ўжо іншае пытанне. І я ўпэўнены, што Шольц вярнуўся на радзіму з меркаваннем, што на Кітай разлічваць не прыходзіцца, і ў дадзеным становішчы, ну, што застаецца? Застаецца толькі две магчымасці. Першая магчымасць выканаць умовы Пуціна, і гэта значыць расчысціць фактычна шлях да вялікай вайны ў Еўропе. Пытанне толькі калі, бо з майго пункта гледжання відавочна, што Пуцін не супакоіцца, альбо прыйдзецца з ім змагацца усімі тымі магчымасцямі, якія ёсць. Гэты шлях, ён вельмі непрыемны. Гэты шлях азначае, што магчыма калісьці НАТО прыйдзецца паслаць свае войскі ва Ўкраіну. Прыйдзецца перадаваць усё больш і больш сур'ёзную зброю, што той жа Германії калісьці можа прыйдзецца і перадаць тыя таўрусы, якія Шольц не жадае перадаць. Але гэта фактычна адзіны шлях, які застаецца. Другі шлях – гэта капітуляцыя перад Расіяй. Так што гэтае ўяўленне, яно прысутнічае. І тое, што Расія адыгрывае пэўную ролю на Блізкім Усходзе, што Расія зацікаўлена ў вялікіх канфліктах і войнах на Блізкім Усходзе, што Іран і Ізраіль, канфлікт паміж Іранам і Ізраілем, і удар, атака Ірана на Ізраіль, гэта ўсё, ну, гэта частка гэтага ланцужка, частка якога таксама з'яўляецца і вайна Расіі супраць Украіны. Гэта фактычная гібридная, пакуль гібридная вайна России супраць Захада. Ну, гэтае ўяўленне вельмі непрыемнае, але гэтае ўяўленне паступова ў галовах еўрапейскіх палітыкаў замацоўваецца. На гэта пайшло больш чым 2 гады, но вось да гэтага зараз і прыйшлі. Дякую вялікі. Я яшчэ раз нагадываю про тое, что варта подписаться на телеграм-канал спадара Александра Фридмана. Не забывайтеся про YouTube канал Еврорадио, ставьте свои подобайки, расшарвайте, натискайте на звоночек, пишите комментары. Яшчэ раз вось нагадываю про гэтую выдатную кніжку полка Каліновскага. Ну і безумоўна, вось тут у гэтай кнізе ёсць і таксама нацыянальныя ідэі ад байцоў беларускіх добраахвотнікаў, але не толькі полка Каліновскага, але і беларускага добраахвотніцкага корпуса, полка Пагоня і просто байцоў беларусаў, якія ваююць у ЗСУ. Таму падтрымайце, калі ласка, збор для беларускіх добраахвотнікаў групы медычнай эвакуацыі і слухайце, глядзіце, подписывайтеся. Жыве Беларусі, слава Украіне. Дзякуй, спадар Александр. Же.